Валянцін Акудовіч. Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым. Хаця, як вядома, насамрэч мова месціцца не на языку і нават не ў галаве, а ў спратах падсвядомага. У чужой мове няма твайго імя. Кожны з нас, хто сам сябе вучыў беларускай мове, быў пакліканы да навукі з нейкіх апрычоных матывацыяў. І ніхто з іншага не скажа, чаму ён гэтак зрабіў і што з сваей навукі мае. Асабіста я з яе прыдбаў сабе лёс. Да гэтага меў адну долю. І не толькі таму, што лёс кожнага літаратара перадусім знітаваны з мовай, а найперш таму, што толькі праз мову змог пачуць, куды хіліць мяне лёс.